Шановныя сябры, у чацвёртай частцы аповеда пра шляхецкі род чапскіх мы звернем увагу на чалавека, пра якога згадваюць радзей, чым пра яго старэйшага брата Караля Чапскага. Але дарэмна. Ежы Чапскі, малодшы сын Эмерыка Чапскага, быў не толькі гаспадаром прылук, але і сапраўдным рухавіком грамадскага і эканамічнага жыцця Міншчыны. Таксама невялічкі анонс. Мы рыхтуем відэааповед пра прылукі, спадчыны маёнтак Ежы Чапскага і пра музей Эмерыка Чапскага і яго легендарную калекцыю. Подписывайтеся на канал Ольга Яноўская, спасылка на наш канал будзе ў апісанні да гэтага відэа. Ставце падабайкі і пішыце вашы каментары. Разам мы вяртаем да жыцця забытыя старонкі гісторыі. Добрый день, шановные сябры. Сегодня протягиваем размову про гутен Чапских, четвертая частка. І сёння мы з вами поговорим пра малодшага сына Эмерыка Чапскага, пра Ежы Чапскага. Чапский Ежи, або Юрий по-нашему, Ян, годы жыцця 1861-1930. Нарадзіўся ў станькавай сям'і графа Эмерыка Чапскага і баранесы Эльжбеты Мейндор. Атрымаў выдатную еўрапейскую адукацыю, скончыў нямецкую гімназію Святой Ганны ў Санкт-Петербургу і Дербцкі універсітэт, дзе абараніў ступень доктара права. Называў сябе беларусам. У 1886 годзе Ежы Чапскі ажаніўся з графіняй Юзефай Марыяй Каралінай Сідоніяй фон Тун-Гогенштайн. Яе гады жыцця 1867-1903. Яна была прадстаўніцай вядомага арыстакратычнага роду з Бахеміі. Шлюб з Юзефай парадніў Чапскіх з уплывовымі сем'ямі Аўстра-Венгрыі. У гэтым шлюбе нарадзілася 7 дзяцей: Леапальдына, Эльжбета, Караліна, Марыя, Юзеф Эмерик і Станіслав, і яшчэ была Роза. І, на жаль, у даволі маладым узросце графіня Юзефа Чапская памерла ў 1903 годзе, їй было 36 гадоў пры нараджэнні 8-га дзіцяці, і то дзіця таксама памерла. У 1925 годзе Ежы Чапскі ажаніўся ўжо другім шлюбам з Палінай Ахматавай. Ежы Чапскі быў шматгадовым сябрам і старшынёй з канца 19 стагоддзя першага мінскага таварыства дабрачыннасці, якое знаходзілася ў яго ўласным доме ў Мінску па вуліцы Багадзельнай. Таварыства мела прытулак для сірот і падкідышаў, таксама прытулак для старых, шпіталь на 245 ложкаў, апекавалася раздачай бедным абедаў бясплатных. Больш за 30 тысяч абедаў у год раздавалі. У 1899-1902 годах Ежы Чапскі быў ганаровым мировым суддзёй Мінскай акругі. Таксама ўваходзіў у склад створанага ў сакавіку 1905 года грамадскага камітэта па будаўніцтву касцёла святых Сымона і Алены ў Мінску. Як і бацька Эмерик Чапскі, Ежы калекцыянаваў рэдкія і старажытныя кнігі. Прынамсі, набываў такія у Генрыха Татура. Это вядомы археолог. Так і гады яго жыцця тут у нас прыведзены 1846-1907. А на здымку мы бачым чырвоны касцёл, які будаваўся, як мы сказалі ўжо, у 1905 годзе. Гэта фатаграфія 1910 года. На жаль, на сённяшні дзень чырвоны касцёл у Мінску зачынены, і невядома, калі ён будзе адкрыты для вернікаў. У канцы 1890-х годов Ежы Чапскі разом з братом Каралем уступілі ў Мінскае таварыства сельскай гаспадаркі. Пасля 1904 года Ежы быў абраны ў раду таварыства і стаў адным з ключавых рэфарматараў сельскагаспадарчага жыцця ў Мінскай губерні. У сваім маёнтку Прылукі
Чапскі развіваў практыку высадкі і гадавання замежных відаў дрэў. Для працы ён запрасіў прафесійных лесаводаў з польскіх губерняў. І ў 1910 годзе ў Прылуках была высаджана, напрыклад, і еўрапейская лістоўніца, як узорны праект. Таксама Ежы Чапскі быў адным з галоўных арганізатараў вялікай сельскагаспадарчай выставы ў Мінску, прысвечанай 25годдзю Мінскага сельскагаспадарчага таварыства. Выстава адбывалася ў жніўні-верасні 1901 года. Яна налічвала 12 аддзелаў, а удзел у выставе прынялі гаспадары з 10 губерняў: Волынскай, Віленскай, Віцебскай, Гарадзенскай, Кіеўскай, Ковенскай, Магілёўскай, Мінскай, Смаленскай і Чарнігаўскай. Мерапрыемства прынесла 3300 рублёў прыбытку, значную на той час суму. У 1905 годзе Ежы узначаліў у таварыстве камісію па аграрным пытанням. Гэтая камісія распрацавала праект пераадолення беззямелля і малазямелля сялян. Яна прапанавала шлях захавання прыватнай уласнасці праз пашырэнне крэдыту і ліквідацыю неадукаванасці сялянства. Гэта былі прафесійна смелыя ідэі для свайго часу, бо іншыя не прапанавалі нават такіх прапановаў не было. У 1912 годзе маёнтак Прылукі заняў першае месца ў спісе з 11 гаспадарак, якія былі прапанаваны Цэнтральнаму таварыству сельскай гаспадаркі ў польскіх губернях для пераймання перадавога досведу. У 1915 годзе Ежы Чапскі стаў старшынёй камісіі па кампенсацыі сельскім гаспадаркам губерні, якія пацярпелі ад вайны. Тады вже пачалася Першая сусветная вайна. За 3 месяцы камісія забрала больш за 4500 рублёў і пачала выплаты дапамогі. У маёнтку Прылукі тады расійскае войска рэквізавала ўвесь лес. Это каля 1200 дзесяцін. Але Чапскі працягваў сваю грамадскую працу. Тут мы бачым фатаграфію Яна Булгака, такі вядомы польскі фатограф. І гэта ён зрабіў здымак палаца ў Прылуках. Гэта ўжо пасля рэвалюцыі, 20-30-е гады 20-го стагоддзя. У жніўні 1915 года Ежы Чапскі узначаліў губернскі камітэт апекі над бежанцамі. У кастрычніку таго года сябры мінскага аддзела так званага таварыства дапамогі ахвярам вайны вылучылі пацярпелым гаспадаркам па 22 рублі з кожнай дзесяціны сваіх земляў. У 1916 годзе Чапскі звяртаўся да міністра ўнутраных спраў і фінансаў з просьбай адтэрмінаваць нядоімку з маёнткаў перад Віленскім банкам зямельным, перад Віленскім зямельным банкам. Нядоімка на той час складала да 40 мільёнаў рублёў. І тым самым спыніць продаж больш за 200 маёнткаў, выстаўленых на таргі падчас гэтай вайны. У траўні 1917 года ужо пры часовым урадзе Ежы Чапскі быў абраны ў часовы камітэт над маёмасцю дваранства, бо дваранскі стан у Расійскай імперіі быў тады скасаваны. І потым стаў кіраўніком аб'яднання землеўласнікаў Мінскай губерні. Ён стараўся абараніць прыватныя маёнткі ад падзелаў і дамагаўся зніжэння ваенных падаткаў. Пасля скасавання дваранскага саслоўя, гэта было 5 верасня 1917 года, Чапскі узначаліў новае згуртаванне асобаў, запісаных у радаводныя кнігі Мінскай губерні. 16 кастрычніка 1917 года, акурат за тыдзень да рэвалюцыі,
дваранскі сход перадаў гэтай арганізацыі маёмасць, капіталы, архіў і будынак дваранскага клуба, каб прыбыткі з гэтай маёмасці ішлі на асвету і дабрачыннасць. Але пачалася рэвалюцыя, потым нямецкая акупацыя. Пры немцах дваранскі стан быў адноўлены, і у верасні 1918 года Ежы Чапскі быў пераабраны маршалкам шляхты Мінскай губерніі. На сходзе удзельнічалі тады 117 землеўласнікаў. У лістападзе таго ж года ён узначаліў дэлегацыю ад мінскіх памешчыкаў і дваран да генерала 10-й нямецкай арміі Эриха фон Фанкельхайна. І генералу перадалі зварот з прапановай стварыць пад нямецкім пратэктаратам Вялікае княства літоўска-беларускае. На жаль, нічога так не было зроблена, бо у Германії почалася рэвалюцыя таксама. І гісторыя пайшла па іншаму колу. Падчас нямецкай акупацыі Чапскі быў упаўнаважаным галоўнай управы Чырвонага крыжа. Пражываў у Мінску па вуліцы Захар'еўскай, 58. А тут мы бачым будынак мінскага дваранскага сходу. Гэта фатаграфія 1917 года. І ён знаходзіўся на сучаснай вуліцы Карла Маркса, але мы так і не здагадаліся, дзе, і ён, на мой погляд, не захаваны гэты будынак, так? Ну, мы не знайшлі адказы на гэта пытанне. Як адзін з найбольш уплывовых прадстаўнікоў эліты Мінскай губерніі, Чапскі ўвайшоў у склад дэлегацыі Мінскага таварыства сельскай гаспадаркі, якая сустракала Юзефа Пілсудскага падчас яго прыезду ў Мінск 19 верасня 1919 года. Дарэчы, падчас гэтай сустрэчы Пілсудскі агучыў сваю ідэю стварэння так званай Федэрацыі Польскай Рэспублікі і Літоўска-Беларускай дзяржавы. У ліпені 1920 года бальшавікі ўвайшлі ў Мінск, адваявалі яго, і апошні мінскі губернскі маршалак Ежы Чапскі пакінуў родавы маёнтак Прылукі, як высветлілася, назаўжды. Паводле тэстамента бацькі, Ежы Чапскі валодаў значнымі землямі ў Мінскай губерніі, усяго каля 8000 дзесяцін зямлі. У тым ліку ў Каралёве, Прылуках, Сакольшчыне, Скарынічах, Станькаве і Юнцаўшчыне. Пасля заключэння Рыцкага міра усе гэтыя землі апынуліся на тэрыторыі Савецкай Беларусі. А Ежы Чапскі застаўся без сваёй спадчыны. Пасля пераезду ў Польшчу Ежы Чапскі працягваў актыўную грамадскую працу. Некаторы час ён жыў у Стоўбцах. У 1922 годзе заснаваў і быў прэзідэнтам кола філістраў канвенту Палонія. Это такое таварыства былых студэнтаў у Відні. У 1926 годзе Чапскі узначальваў так званы Саюз палякаў замежжа. Ён уваходзіў у кола віленскіх кансерватараў і 25 кастрычніка 1926 года быў запрошаны князямі-радзівіламі ў Нясвіж на з'езд, дзе адбылася яго другая сустрэча з Пілсудскім. Ежы Чапскі памёр 25 ліпеня 1930 года ў маёнтку Морды. Сёння гэта горад у Польшчы, недалёка ад Брэста, у доме сваёй дачкі. На здымку мы бачым Ежы Чапскага разам з архібіскупам магілёўскім Эдвардам Ропам, які быў у Мордах. Гэта фатаграфія зроблена ў другой палове 1920-х гадоў. І на гэтым мы скончым наш аповед пра шляхецкі род Чапскіх.
Ми щиро дякуємо нашим волонтерам Михаїлу Р. і Анатолію С. за пошук цікавих матеріалів та здимку по історії роду графа Гутенчапських. Так само ми дякуємо нашим волонтерам, які зробили фотоздимки сучасні. І ми заўсёды ўдзячны нашаму навуковому кансультанту Міхалу Несцяровічу. Мы гэта гісторыка-культурная грамадская ініцыятыва «Беларусь скрыжавання часоў». Вы бачыце спасылку на наш сайт «Забытыя старонкі гісторыі». Дзякуем усім за ўвагу. Да новых сустрэч!